Гэтае мястэчка доўгія стагоддзі звязвала Беларусь і, увага, Мальту. Ім валодала дачка апошняга сербскага дэспата, апекаваліся і ганарыліся самі радзівілы. Сталовічы ці Сталавічы, як каму больш даспадобы. Дабрацца сюды зусім проста. Выязджаем на М1 і як толькі на даляглядзе з'явяцца Барановічы, збочваем направа. Упершыню Сталовічы прыпамінаецца ў сярэдзіне 15 стагоддзя. Але вестачак з тых далёкіх часоў дайшло няшмат. У пачатку 16 стагоддзя маёнткам завалодаў Канстантин Іванович Астроскі, а пазней, пасля доўгіх судовых спрэчак, чартарыйскія. Апошнія для цэнтра свайго ўладання дамагліся статуса мястэчка з правам штотыднёвага гандлю. У пачатку апошняй трэці 16 стагоддзя Сталовічамі валодала Марыя Магдалена Дэспатаўна, дачка апошняга дэспата Сербіі Яна Бранковіча. Иоанн Бранкович, сербскі дэспат у эміграцыі. Безвынікова імкнуўся аднавіць сербскую дэспатыю, сыноў не меў, сваіх дачок аддаў у жонкі малдаўскаму гаспадару Пятру Рарышу і велікалітоўскім князям Вішнявецкім, Чартарыйскім, Збаразскім і Сангушку. Шануецца сербамі за святога. Марыя Магдалена Дэспатаўна, дарэчы, як і ўсе яе сёстры, перажыла свайго мужа Александра Чартарыйскага. У канцы 16 стагоддзя Сталовічамі завалодаў Мікалай Крыштаф Радзівіл Сіротка, той самы магнат, які вярнуўся з кальвінізму ў каталіцтва, калі тое яшчэ не стала мэйнстрымам. Ён шмат зрабіў для вяртання пратэстанцкіх храмаў у лона каталіцкай царквы, быў шчодрым фундатарам касцёлаў, разбіраўся ў мастацкіх трэндах, ды і проста разумеў прыгожае. За хвотаю замаўляў князь і сакральныя прадметы з заходняй Еўропы. У прыватнасці, з Італіі ён прывёз скульптуру Маці Божай Ларытанскай з букавага дрэва. Рэдкі экземпляр. А ўсталяваць яго Сіротка вырашыў у Сталовічах. Чаму? Энцыклапедыі пра гэта маўчаць. Але народ ведае. Говорили так. Везли икону Матки Божией. Ну, где-то откуда. Италии или откуда везли куда-то строить костюм. А тут была, как некоторые говорили, корчма. Ну, кто едет подорожник, чай попье, кто там, может, румку якую. И эту Матку Божию везли на валах. Ну и приехали тут, остановились, здесь в эту чайную там. А кругом, кажется, тут хат мало было, лес почти. И вот и они зашли, пока там попили, вышли. Нема иконы, пропала. И они глядят, и она стоит, вот где теперь эта церковь, костел. Там. Они давай ее брать, не дадут рады на воз положить. Валы подцепили, как сорвать место, кажется, на колени падают, рвут, берут. Ну и покинули. Узвёў Сіротка на гэтым месцы капліцу, а самі Сталовічы перадаў сыну Жыгімонту Каралю для паўстання тут камандоры мальтыйскага ордэну. Военны мальтыйскі ордэн узнік як братства пры шпіталі святога Іоанна ў Іерусаліме. Па першым часе займаўся арганізацыяй прытулку і догляду еўрапейскіх пілігрымаў, якія прыязджалі пакланіцца да святога гроба. Пасля падзення Іерусалімскага каралеўства на той час ужо рыцарскі ордэн вымушаны быў адступіць на астравы Міжземнага мора. На пачатку на Кіпр, пазней на Радос, а з 1530 года спыніцца на астравах Мальта, Гоца і Каміна. З таго часу ордэн і атрымаў назву мальтыйскага. Да вялікай французскай рэвалюцыі ордэн меў дастаткова вялікі ўплыў, валодаў маёнткамі ў Баварыі, Прусіі і Вестфаліі. Аднак напрыканцы 18 стагоддзя Мальту захапілі англічане, і ордэн быў вымушаны перабазавацца ў Рым. На сённяшні момант ён выконвае пераважна дабрачынныя функцыі. Камандорыя мальтыйскага ордэна паўстала ў Беларусі ў 1610 годзе. Сіротка запісаў умову, што ўзначальваць яе павінен рыцар з роду радзівілаў, а пры адсутнасці такіх з вялікага княства літоўскага. Жыгімонт Караль працягнуў пачатае бацькам. Ён уфундаваў будаўніцтва драўлянага касцёла Святой Марыі ды Іоанна Хрысціцеля, а на месцы драўлянай капліцы адбудаваў мураваную. У капліцы не было вокнаў, але была адтулена ў скляпеннях, быццам у перайманне таго дому, дзе жыла Божая Маці. Тут і ўсталявалі цудатворную скульптуру Маці Божай Ларытанскай. Жыгімонт Караль Радзівіл, першы выхадзец з вялікага княства літоўскага, які ўступіў у шэрагі мальтыйскага ордэна. У 1610 годзе накіраваўся на Мальту, дзе цягам года змагаўся з марскімі піратамі, а праз 2 гады даў трайны абет – паслушэнства, беднасці і цноты.
Верагодна ўдзельнічаў у гераічнай бітве пад Хотінам 1621 года. Праявіў сябе як мужны ваяр у вайне з Масковіяй 1633-34 гадоў. Некалькі пазней пры сталовіцкім касцёле быў заснаваны шпіталь. Жыгімонт Караль як мог дапамагаў яму. Не грашыма, дык прадуктамі. То колькі бочак збожжа вылучыць, то мядніцу масла ці баранчыка на Вялікдзень падаруе. Але быў ён не вельмі шчодрым. Жыў з прынцыпам, што занадта, то няздрова. Аскет. Тым не менш, сталовічы набіралі папулярнасць. Тут знаходзілі прытулак жабракі, сюды прыходзілі на пакланенне пілігрымы. А сакрэт папулярнасці ў скульптуры Божай Маці, якая рабіла цуды, лекавала невылечныя хваробы, спрыяла нараджэнню дзіцяці, ва ўсім дапамагала шчырым і адданым вернікам. Урэшце рэшт, плыня паломнікаў стала настолькі шырокай, што Жыгімонт Караль задумаў запрасіць у сталовічы бернардынаў для абслугоўвання гасцей. Але ці то біскуп, ці то мальтыйскі вялікі магістр палічылі за лішнім для невялікага мястэчка мець рэзідэнцыі адразу двух каталіцкіх ордэнаў. Мальтыйскі касцёл у Сталовічах у адрозненні ад капліцы праслужыў зусім кароткі час, да сярэдзіны 17 стагоддзя. Згарэў у вайну з Масковіяй і толькі праз стагоддзе ўзяліся за яго аднаўленне. Распачата будаўніцтва было каля 1740 года. Аўтарам праекта стаў дойлід італьянскага паходжання, але настолькі цесна звязаны з беларускімі мясцінамі, што яго смела можна назваць на тутэйшы манер Язэпам Фантана. Язэп Фантана III, італьянскі барочны архітэктар. У гародні пабудаваў царкву манастыра Раства Багародзіцы, касцёл кляштара кармелітаў босых і палац сапегаў. Таксама запраектаваў царкву віцебскага успенскага манастыра, касцёл глыбоцкага кляштару кармелітаў ды іншыя. Да праекта касцёла ў Сталовічах дойлід падышоў творча. Ён вырашыў ларэтанскую капліцу пачатку 17 стагоддзя ўключыць у агульны аб'ём касцёла Іоанна Хрысціцеля ў якасці прэзбітэрыя. Прэзбітэрый – гэта архітэктурная прастора ў касцёле паміж нефам і алтаром, куды могуць заходзіць выключна святары. Ад усё ж ведае, як бы даў бы ім. Завяршаў будаўніцтва касцёла ўжо іншы яскравы архітэктар 18 стагоддзя Ян Крыштаф Глаубец, які, узводзячы верхні ярус касцёла з двухвежавым фасадам, аддаў перавагу вертыкальнай тэндэнцыі, імкнучыся звузіць шырока закладзены ніжні ярус. Базіліка была ахрышчана ў гонар Іоанна Хрысціцеля, святога ахоўніка шпітальераў. Іоганн Хрыстафор Глаубец, пратэстант па веравызнанню, кіраўнік евангельскай абшчыны ў Вільні. Цікава, што да яго творчай спадчыны належаць культавыя збудаванні самых розных канфесій. Касцёлы святой Кацярыны ў Вільні, Іоанна Хрысціцеля ў Сталовічах, уніяцкая царква ў Беразавеччы пад Глыбокім і нарэшце унікальны па архітэктурнай кампазіцыі праваслаўны Спаса-Преабражэнскі сабор у Магілёве. Захоўваючы адданасць стылістычнаму накірунку свайго часу, дойлід творча падыходзіў да стварэння новых кампазіцый з улікам традыцый і запатрабаванняў кожнай канфесіі. Пасля паўстання 1863 году касцёл быў перабудаваны ў царкву Аляксандра Неўскага. Сталовіцкая камандора, як і касцёл, не перажыла 19 стагоддзя. Цікава, што да роду Радзівілаў належалі толькі першы і два апошнія яе камандоры. Апошнімі былі Людвік Мікалай і маленькі Лявон. Апекаванне Радзівіламі сталовічаў прывяло да таго, што каталіцкая царква тут мела непарушны аўтарытэт. Месцічы ўспрынялі закрыццё касцёла як асабістую паразу і доўгія дзесяцігоддзі намагаліся вярнуць святыню. Толькі амаль праз 50 гадоў царскі ўрад прапанаваў кампраміснае рашэнне – узвесці ў мястэчку яшчэ адзін будынак касцёлу. Грошы на святыню збіралі ўсёй парафіяй, ну і назбіралі ж. Неагатычны касцёл Найсвяцейшага сэрца Ісуса быў пабудаваны ў 1911 годзе.
Са сталовічамі звязана яшчэ адна жалобная старонка гісторыі Рэчы Паспалітай. Тут адбылося апошняе ваеннае супраціўленне перад першым падзелам дзяржавы. Бой расійскаму войску спрабавалі даць жаўнеры вялікага княства на чале з вялікім гетманам літоўскім Міхалам Казімірам Агінскім. Міхал Казімір Агінскі, вялікі гетман літоўскі і віленскі ваевода, мецэнат. Пасля смерці караля Аўгуста III прэтэндаваў на пасаду караля Рэчы Паспалітай, далучыўся да барскай канфедэрацыі, але пасля яе паражэння быў вымушаны эміграваць. Разагнаўся. Не заскоквай наперад. У верасні 1771 года пад кіраўніцтвам Агінскага ў Сталовічах была сабрана амаль 3000-е войска. Пасля няўдалых штурмаў Нясвіжа і Слуцка стомленыя ваяры вялікага княства затрымаліся на начлег у Сталовічах. Бой аказаўся хуткім і катастрафічным. Нешматлікае расійскае войска пад кіраўніцтвам генерал-майора Суворова, дзякуючы нечаканаму начному нападу, здолела ўшчэнт разбіць барскіх канфедэратаў і здабыць багатыя трафеі. Агінскі цудам ацалеў і з'ехаў за мяжу. Лёс радзімы застаўся ў руках адзінкавых патрыётаў. Але што можа зрабіць Сойм супраць войска? Міхал Казімір Агінскі вярнуўся на радзіму ў 1774 годзе, пасля чаго ўсталяваў сваю рэзідэнцыю ў Слоніме. З уласнай ініцыятывы пачаў пракладваць Агінскі канал, які злучыў рэкі Ясельду са Шчарай. Апроч таго, Агінскі пісаў вершы, аповесці, маляваў, пісаў музычныя творы і граў на кларнеце, скрыпцы, арфе і клавікордах. Калі Міхал Казімір зразумеў, што супраць вялікай палітыкі ён бяссільны, то ўсю сваю энергію аддаў мастацтву. І не прылічыўся. Яго пляменнік Міхал Клеафас вырас не толькі смелым патрыётам, але і стварыў бессмяротны гімн патрыятызму – паланез развітання з радзімай. Дык і мы ж будзьма патрыётамі, будзьма ведаць свой край. Лістуйце, мы ж разам. Сталовічы! Сталовичі. I got it.